Кніга выхаду, раздзел 30. Зрабі таксама ахвярнік з дрэва акацыя дзеля спальвання кадзіла, што мае даўжыню локаць і шырыню локаць. Гэта значыць чатырохвугольны, а ў вышыню 2 локці. З яго вуглоў павінны выходзіць рогі. І пакрый яго найчысцейшым золатам, як верх яго, так і сцены кругом, і рогі. І зрабі на ім залаты вянок кругом, і пад вянком з 2 бакоў зрабі 2 кольцы залатыя, каб прасоўваліся ў іх жэрдкі, і каб насіць ахвярнік. Самі жэрдкі таксама зрабі з дрэва акацыі і пакрый золатам, і пастаў ахвярнік перад заслонай, якая вісіць перад каўчэгам сведчання, перад перамольнай, якой зачыняецца сведчанне, дзе я буду з табою сустракацца. І хай Аарон на ім спальвае прыемную пахучую ахвяру раніцай. Хай ён спальвае яе, калі рыхтую каганцы на асвятленне. А калі Аарон запаліць увечары іх, ён запаліць таксама кадзіла вечнае перад Господам у пакаленнях вашых. Не ахвяруйце на ім кадзіла іншага складу, ані целаспалення, ані перамольную ахвяру, ані ўзлівання на лице. Штогод Аарон павінен рабіць ачышэнне над рагамі, яго крывёй ахвяры за грэх. І будзе ласка да яго ў пакаленнях вашых. Гэта хай будзе святыня святынь для Господа. І сказаў Господ Маісею, кажучы: калі будзеш рабіць падлік сыноў Ізраіля па колькасці, кожны няхай складзе выкуп перамольнай ахвяры за жыццё сваё у Господу. І хай не будзе кары на іх, калі будуць перапісвацца. А гэта будзе павінен даць кожны, хто падпадае пад падлік. Паўсікля паводле вагі святыні, а сікаль мае 20 гераў. Паўсікля на ахвяру Господу. А хто знаходзіцца ў ліку тых, каму ад 20 гадоў і болей, хай дае ахвяру. Багаты хай не дае больш за паўсікля, а ўбогі хай не змяншчае нічога, калі складаецца ахвяраванне Господу на ачышэнне душ вашых. І ўзятыя грошы перамольнай ахвяры, што сабраны ад сыноў Ізраіля, дасі на ўжыванне ў палацы сустрэчы, каб былі памяццю іх перад Господам і ўміласціўлялі за душы іх. І сказаў Господ Маісею, гаворачы: зрабі медны таз для абмывання з падножам медным і памясі яго між палаткай сустрэчы і ахвярнікам. І наліўшы ў яго вады, Аарон і сыны яго хай абмываюць у ім рукі свае і ногі. Калі пажадаюць увайсці ў палатку сустрэчы, хай абмыюцца ў вадзе, каб не памерці, альбо пажадаюць прыступіць да ахвярніка, каб служыць, каб паліць ахвяру Господу, і хай яны абмыюць рукі і ногі, каб не памерці. Хай будзе гэта пастановай вечнай яму і патомству яго на ўсе часы. І сказаў Господ Маісею, гаворачы: вазьмі сабе найлепшых духмяных рэчываў адборнай міры 500 сікляў, палову толькі. Гэта значыць 250 сікляў пахкай карыцы. Таксама 250 сікляў пахкага трыснягу, 500 сікляў касіі паводле вагі святыні і 1 гін алею з алівак. І зрабі алей для святога намашчэння, кадзіла састаўное працы майстара, складальніка намашчэнняў. Хай будзе гэта святы алей для памазання. І памаж ім палатку сустрэчы і каўчэг сведчання, і стол з посудам яго, падсвечнік і прыналежнасці яго, ахвярнік і прылады кадзільныя. І ахвярнік целаспалення з усім тым, што мае дачыненне да абраду, таз і яго падножа. І асвяці ўсё, і хай стане яно святым святых. Кожны, хто дакранецца іх, асвяціцца. Памаж таксама Аарона і сыноў яго, і пасвяці іх, каб служылі мне святарамі. Таксама сынам Ізраіля скажаш: гэты святы алей для памазання хай будзе маім у пакаленнях вашых. Цела чалавека не мажце ім, і не рабіце іншага саставу, апрача гэтага, бо ён святы, і святым хай будзе вам. А чалавек, які саставіць такі алей і памажа ім чужынца, мае быць выгнаны са свайго народа. І сказаў Господ Маісею: вазьмі сабе духмянасці,
сок міры і оныху, пахкі гальбан і найчысцейшае кадзіла, і хай будуць яны ў роўнай колькасці. І зрабі змяшанае кадзіла работы складальніка масцяў, у разумнай меры вострае, чыстае і святое. І калі сатрэш на найдрабнейшы парашок яго часткі, пакладзі яго перад сведчаннем у палацы сустрэчы, дзе я буду сустракацца з табой. Хай будзе вам кадзіла святое святых. Не рабіце такога заставу на свой ужытак, бо хай ён будзе табе святым перад Господам. Калі які чалавек зробіць падобнае, каб яго пахам захапляцца, хай будзе выгнаны ён са свайго народа.